Валадар магутны Хрысте, каб Айцец быў праслаўлёны, і наш род людскіх узняты, разарваў ты путы смерці. Ты, прыняўшы нашу слабасць, растаптаў старога змея і сваёю смерцю знішчыў смерць, што грэх падрыхтаваў нам. Ты сваему воскресеннем у пасхальнай таямніцы дар жыцця ў нас аднаўляеш, хоць грэх быў прычынай смерці. Дай нам, Пане, Твою ласку, мы запалім светач веры, каб сустрэць Цябе ў чаканні і з надзеяй на збаўленне. Прымі ўсіх суддзя ласкавы у нябесным валадарстве, хто у веры і любові вызнае святую Тройцу. Слухаў ты паклічу, Божа, што свет гэты пакідаюць, ім дазволь у жыцця краіне праслаўляць Цябе навекі. Амен. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. Дорогие детки, поважаныя браты і сёстры ў Хрысце Пану, чарговы дзень у белым тыдні. У гэтую пятніцу мы збіраемся вакол Хрыстовага алтара, каб занесці Пану Богу малітву за нашых родных, блізкіх, спачылых блізкаму нашаму сэрцу, каго мы ведалі, памяць аб кім жывая яшчэ у нашай галоўцы і ў душы, за тых братоў і сясцёр пілігрымаў, вернікаў, якія прыходзяць у гэтае святое месца і просяць, каб мы памаліліся за іх родных і блізкіх. Гэтую святую Еўхарыстыю здзяйсняю наступнай інтэнцыі. Сядайце. За спачылага ксяндза Казіміра, кардынала Свёнтка, ксяндза арцыбіскупа Дамініка Грушоўскага, ксяндза арцыбіскупа Петра Малецкага, ксяндза біскупа Казіміра Велікасельскага, ксяндза інфулата Станіслава Кучынскага, ксяндза прафесара Міхала Варанецкага, ксяндза прафесара Тадэуша Вышынскага, ксяндза прафесара Слівінскага, ксяндза каноніка Мар'яна Маркуша, ксяндза Антонія Дулінец, ксяндза Юзафа Францкевіч, ксяндза Станіслава Жук, ксяндза правалата Юзафа Булька, ксяндза Антонія Лось, ксяндза Францішка Грынкевіча, ксяндза Генрыка Талімана, ксяндза Антонія Саміла, ксяндза Леона Квабіша, ксяндза Вацлава Паплаўскага, каноніка, ксяндза Леона Мозгіля, ксяндза Владзіслава Чарняўскага, ксяндза Люцыяна Паўліка, ксяндза каноніка Олега Дуль, ксяндза каноніка Юзафа Ганчыца, ксяндза прафесара Ежа Левінскага, ксяндза Станіслава Паўліна, ксяндза Гжыгожа Радзішэўскага, ксяндза каноніка Дзмітрыя Барыла, ксяндза Міхала Сапеля, ксяндза пралата Антонія Філіпчыка, ксяндза Андрэя Горбача, ксяндза Яна Гавэцкага, айца Бернарда Радзіка, айца Леонарда, айца Віктара, айца Роберта, айца Альберта, ксяндза Владзіслава Шышла, ксяндза Петра Петрага, ксяндза Рышарда Юніка. Божай міласэрнасці даверым душы спачылых сям'і Сварцевіч, Ядвігу, Уладыслава, Руфіна, Вільгельміны, за памершую Ніну, Анну, Леоніда, Михаіла, Віктара, Клаўдію, Васілія, Віктара Надзею, Ядвігу Марыю, Казіміра Васіля, Галену, Анну, Вінцуся, ксяндза Яна, за спачылага Юрыя, Галіну, Татьяну, Александру, Тайрысію, Анатолія, Генуэфу, Вікентія, Станіслава Ядвігу, Паўла, Вероніку, Станіслава, Ядвігу Ніколая, Дмітрия, Марыю, Вадзіма, Францішка, Франю, Галіну, Вольгу, Сергея, Александра, Клаўдію, Алібіну, Браніславу, Ядвігу, за душы памершага Івана, Рамуальду, Аліну, Яна, Мальвіну, памершых сем'яў Григоркевічаў, Яну, Марыллю, Яніну, Мар'яна, Боніфацыя, Салюнію, Стефанію, Мічислава, Святлану, Тамаша, Леокадію, Святлану, памершых сем'яў Янковскіх,
Ясю, Анну, Алика, Лешика, померших Хмелевских, Клементину, Владислава, Генуэфу, Януша, Каспара, Марию, померших семью Ярнаков, Франтишка, Генуэфу, Константина, Линику, Валентина, померших семьи Будников, Чеслава, Антонину, Станислава, померших семьи Соболевских, Юзефа, Зинаиду, Яна, померших семьи Вельковских, Рацлава, Леокадию, померших семьи Курашов, Виктора, Нину, померших семьи Козловых, Ивана, Марию, померших семьи Храптовых, Марию, померших семьи Хелелем, померших семьи Морецких, Живицких, ксенза Петра, Пупина, ксенза Ричарда Юника, Павла, Светлану, Валентину, Евгена, Ивана, Александра Орловых, Лидию, Геннадия, семьи Козловских, Нину, Михаила, Александра Павловых, Альберта, Виктора, Альжбету. Вечный отпочинок дай им, Пане. А святло вечне, няхай їм світить, няхай відпочивають у супокою вічному. Пан захавае Цябе ад усякага зла, будзе берагчы душу Тваю. Падымаю вочы свае да вышыняў, адкуль прыйдзе моя дапамога. Дапамога моя ад Пана, які стварыў неба і зямлю. Ён не дасць пахіснуцца назе Тваёй, не задрэмле той, хто Цябе сцеражэ. Не дрэмле і не спіць той, хто сцеражэ Ізраїль. Пан сцеражэ Цябе, Пан Твой ценен праваруч Цябе. Удзень сонца не ударыць Цябе, ні месяц ноччу. Пан захавае Цябе ад усялякага зла, будзе берагчы душу Тваю. Пан будзе сцерагчы выйсце Тваё і вяртанне, цяпер і навекі. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Пан захавае Цябе ад усякага зла, будзе берагчы душу Тваю. Калі Ты, Пане, будзеш зважаць на беззаконні, хто го ж вытрывае, Пане? З глыбіні я клічу Цябе, Пане, Пане, пачуй мой голас. Няхай Твае вушы пачуюць голас маіх малітваў. Калі Ты, Пане, будзеш зважаць на беззаконні, хто ж вытрывае, Пане? Але у Цябе прабачэнне, каб Цябе паважалі. Спадзяюся на Пана, спадзяецца душа моя на Яго слова. Душа моя чакае Пана, больш чым варта світання. Больш чым варта світання, няхай Ізраїль чакае Пана. Бо у Пана міласэрнасць і шчодрае у яго адкупленне. Ён адкупіць Ізраїль ад усіх беззаконняў ягоных. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Калі Ты, Пане, будзеш зважаць на беззаконні, хто ж вытрывае, Пане? Як Отец уваскрашае і ажыўляе памерлых, так і Сын, каго хоча, ажыўляе. Езус Христус, будучы ў постаці Бога, не скарыстаў з таго, каб быць нароўні з Богам.
але выракся самога сябе, прыняўшы постаць слугі, прыпадобіўшыся да людзей і з выгляду стаўшы як чалавек. Прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя панад усялякае імя. Каб на імя Езуса схілілася кожнае калена, стварэнняў нябесных, зямных і падземных. І каб кожны язык вызнаваў, панам ёсць Езус Христос, дзеля хвалы Бога Айца. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Як Отец уваскрашае і ажыўляе памерлых, так і Сын, каго хоча, ажыўляе. Молімся. Усемагутны Божа, учыні, каб пад Тваім кіраўніцтвам жыццё на зямлі развівалася ў супакоі, а касцёл Твой няхай без перашкодаў Табе служыць. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Сядайце, паслухаем Слово. Читання першого послання святого апостола Петра. Читання першого апостола святого Петра. Милованные, наближается конец усяго, тому будьте разважливы и тверозы, как могли молиться. Перш за усем майте щирую любовь один до одного, тому что любовь закрывает множество грехов. Будьте гостиные один до одного, без накаранняв, як добрые распорадчики разностайные ласки Божией. Служите один одному тим даром, який кожен з вас отримав. Коли хто промовляє, нехай промовляє, як Слово Боже. Коли хто служить, нехай служить, дякуючи моці, якою наділив його Бог, каб во всім прославився Бог праз Єсуса Христа, якому слава і панування на віки вічне. Амен. Миловані, не дивіться огню, який палає у вас діля випробування вашого, ніби здарилося з вами нечто дивне, але покольники, ви приймаєте уділ у муках Христових. Радуйтеся, каб і у час об'явлення слави Його ви утешилися і узрадувалися. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан приходит судить землю. Пан приходит судить землю. Пан приходит судить землю. Пан приходит судить землю. Кажите між племенами, Пан владает. Ён со светом освал капне похиснулся. Ён будет судить народы справедливо. Пан приходит судить землю. Няхай радуються небеси і веселиться земля, няхай шумить море усё, что его наполняє, няхай устешится поле усё, что на им, няхай ускликают сады усе древы лясные. Пан приходит судить землю.
перед обличчям Пана, які приходить судить землю. Ён будзе судить свет справедливо, а народы паводле сваёй правды. Пан приходить судить землю. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я вас выбрал со свету, как вышли, приносили плен, и как плен ваш тревал кажа пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тебе, Пане. Калі натоўп усклікаў да Езуса, ён увайшоў у Єрусалім, у святыню, агледзеў усё і адышоў з 12 у Бытанію, таму што было ўжо позна. Назаўтра, калі яны выйшлі з Бытаніі, ён згаладаў. Убачыўшы здалёк смакоўніцу, пакрытую лісцём, падышоў, спадзяючыся знайсці што-небудзь на ёй. Але падышоўшы да яе, не знайшоў нічога апроч лісця, бо яшчэ не настала пара смоквы. Тады Езус сказаў ёй: «Няхай ніхто ніколі не есць цябе плоду». І ягоныя вучні чулі гэта. Калі прыйшлі ў Єрусалім, Езус увайшоў у святыню і пачаў выганяць тых, хто гандляваў і купляў у святыні. Ён папераварочваў сталы менялаў і лаўкі гандляроў галубамі і не дазваляў нікому прыносіць праз святыню хоць нейкую прыладу. Потым вучыў іх, кажучы: «Хіба не напісана: дом мой назавецца домам малітвы для ўсіх народаў? А вы зрабілі яго пячорай злачынцаў». Пачулі гэта кніжнікі і першасвятары і шукалі магчымасці, як бы загубіць яго, бо яны баяліся яго, таму што ўвесь народ дзівіўся вучэнню ягонаму. Калі настаў вечар, яны выходзілі з горада. А калі раніца вярталіся, убачылі, што смакоўніца высохла аж да караня. Тады Пётр успомніў і сказаў яму: «Настаўнік, паглядзі, смакоўніца, якую ты пракляў, высохла». Езус сказаў яму адказ: «Маеце веру ў Бога. Сапраўды кажу вам, калі хто скажа гары, падыміся і кінься ў мора, і не засумняваецца ў сэрцы сваім, але паверыць, што збудзецца сказанае, то будзе яму. Таму кажу вам, верьце, што атрымаеце ўсё, чаго просіце ў малітве, і станецца вам. І калі стаіце на малітве, даруйце, калі што маеце супраць каго, каб і Айцец ваш, які ў нябёсах дараваў вам правіны вашыя». Гэтае слова Пана. Хвала Тебе, Христе. На хвіліначку прысядзьце. Дарагія дзеткі, бацькі дзетак першакамунійных, паважаныя парафіяне, вось гэты прыгожы арнат з гэтага прыгожага матэрыяла — гэта ваш падарунак. І сягоння першая імша, у якой я цэлебрую эту найсвяцейшую вось Еўхарыстыю. Няхай ён будзе на радасць Пану Богу, на славу ягоную, і таксама, каб ваше сэрца радавалася, што гэта ваша ахвяра для нашага парафіяльнага касцёла. Сягоння вельмі прыгожае Слова Божае і чытанні, якое паказвае нам, якімі мы павінны быць. Паглядзіце, колькі там цудоўных такіх парад. Напэўна, кожны тата і мама у жыцці неаднойчы вам штосьці падобнае скажуць. Вось паслухайце. Служыце адзін аднаму тым дарам, які вы атрымалі. Калі хто прамаўляе, няхай прамаўляе як словы Божыя.
Калі хто служыць, няхай служыць дзякуючы моцы, якую надзяліў яго Бог. Каб ва ўсім, што чалавек робіць, праслаўляўся Пан Бог. Будьце гасцінныя, не наракайце, любіце адзін аднаго, шчырую любоў насіце ў сэрцах, будьце разважлівыя, цвярозыя і маліцеся. Мои дарагія, у гэтым дні мне вельмі хочацца вам зрабіць яшчэ невялічкі падаруначак. Вы не супраць? Любіце падаруначкі? Ты ўжо спіш, доча, напэўна, ці не? Хорошо, а што, цёпленька у касцёліку, пасля розных усялякіх такіх справаў. Конечно, можна і задрамаць. Святая Тэрэска, дарэчы, вельмі любіла і на малітвах трошачку падрамаць. Хадзіце сюды. Деткі, хочу вам падараваць некалькі такіх вось рэчаў, гэтую прыгожую кніжачку. Вы не маеце такой? Будете мець. Мне вельмі б хацелася, каб вы кожны вечар, як будете лажыцца спаць, а перад гэтым адмовіць Ойча наш, Вітай Марыя і хвалайцу, адзін расказ з гэтай кніжачкі прачыталі. Добра? А потым, як вы прачытаеце, падыдзіце да мяне і раскажаце, які расказ, якая гісторыя найбольш вам была даспадобы. Бо дзякуючы гэтай кніжачцы мы яшчэ больш прыгажэй будзем пазнаваць і Пана Бога, і тую прыгожую гісторыю, якая раскажаць нам пра розныя цудоўныя рэчы, змешчаныя ў святым пісанні. І сягоння вы атрымаеце цудоўны такі падаруначак, як ружанец. Дзеткі, Марыя заўсёды, калі прыходзіць да людзей, асабліва да дзетак, яна вельмі любіць дзетак, яна заўсёды кажа: дзеткі, маліцеся на ружанцы. І мы таксама ейныя дзеці, і я таксама, хоць ужо і дарослы, і барада сівая, але для яе я таксама сыночак, як і вы. І яна просіць: маліцеся на ружанчыку. Як маліцца на ружанчыку, я вам дам вось такую вось картачку, і тут усё распісана. Вы ж здавалі мне ўсе экзамены, і я памятаю, што вы не забыліся, а ўсе адказалі: Ойча наш, Вітай Марыя і хвалайцу, і нават веру хтось мне распавядаў. Каб вы не забыліся, тут усё нават гэта напісана. І частачкі ружанца, і калі яны моляцца, і як трэба маліцца. І таму я вельмі хачу, каб вы кожнага дзянёчка маліліся на гэтым ружанцу. Марыя, гледзячы на вас, асаблівым чынам з нашага прыгожага санктуарыума, будзе вельмі радавацца і будзе выпрашваць для вас і вашай сям'і, і нашай парафіі, і нашай роднай зямелькі шматлікія ласкі і міласці. Паглядзіце, здаецца, што тут такое, а сколькі добра, дзякуючы вам, для нас усіх і для вас мы можам атрымаць. Таму, дзеткі, пойдёмце, будзеце прымаць. Да нашага нябеснага Айца пра заступніцтва Божай Маці, выпрашаючы ў найсвяцейшае сэрца Езуса патрэбныя ласкі і дары для нас усіх. Молімся за святий касцёл, каб у змаганні са злымі сіламі заўсёды кіраваўся духам Христовай любові. Цябе просім. Молімся за святароў, каб услед за Христом, добрым пастырам, яны служылі людзям, якія найбольш патрабуюць любові
и сутешения. Тебе просим. Молимся за наш народ, каб скіраваў усе свае сілы на змаганне з грахом і дрэннымі звычкамі. Тебе просим. Молимся за жанчын, якія хочуць забіць пачатае ў іх жыццё, каб задумаліся над тым, што збіраюцца ўчыніць, і з дапамогай Бога, родных і сяброў адмовіліся ад гэтага кроку. Тебе просим. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы імкнуліся быць вольнымі ад граху на працягу ўсяго нашага жыцця. Тебе просим. Молімся ў інтэнцыі гэтай найсвяцейшай Еўхарыстыі за нашых спачылых братоў і сясцёр, імёны якіх мы ўзгадавалі на пачатку святой імшы. І дзеткі, і вы таксама памаліцеся за тых, хто з вашых сем'яў, родных і блізкіх, можа сяброў, знаёмых, ужо адпачывае і, быць можа, знаходзіцца ў вечнасці, каб Бог быў для іх міласэрны. Цябе просім. Божа, Ты бачыш, якія мы слабыя, выслухай нашыя малітвы, якія мы да Цябе ўзнеслі, і дары нас сваёй міласэрнасцю праз Хрыста Пана нашага. Амен. Христово тело за нас ахвяра, Христово тело за нас ахвяра, Христова кров за нас пролита, Христова кров за нас пролита, Христовый Бог для нас пробитый, Христовый Бог для нас пробитый, Христово сердце для нас открыто, Христово сердце для нас открыто, Христовый крыж для нас збавление, Христовый крыж для нас збавление, душа Христова нас освячає, душа Христова нас освячає. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костюлу святому. Милосердный Ойче, от Тебе походят дары, якія мы Тебе приносим. Прими их, як сведчення нашої синовній адданості, учини, каб ахвяра, якую ми складаем, дякуючи Твоей добрині, допомагала нам досягнуть життя вечного праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серці, узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойче Усемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Гэта Ён праз паскальную таямніцу цудоўным чынам вызваліў нас ад ярма граху і смерці і паклікаў да хвалы, каб удзельнічаць нам, выбраным племенем, каралеўскім святарствам, народам святым, людам адкупленым. Мы ўсе абвяшчаем моц Твою, Божа, бо Ты нас паклікаў з цемры да Твайго цудоўнага святла. Таму з анёламі і арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа.
Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з нашым папам Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету. Братоў і сясцёр, узгаданых на пачатку гэтай Еўхарыстыі, дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усімагутны, в єдності Духа Святого, уся пошана і хвала праз усе веки вечные. Амин. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дні наши, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху, и захаваныя до усялякага неспокою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твоего, и будь ласкаво згодна з Твоей волей адарыць яго супокоем и еднасцю, які жывеш і валадарыш на веки вечныя. Амин. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету,
змилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас с упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная, вечеру ягоную. Пане, я не варты, как ты увайшов до мяне, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Мой Боже, Тебе веру всім серцем і душою, мяне узлюбив без меры, у добрині своей, сышоў з вышыня ў неба, жыццё за нас отдал, под видом вина и хлеба застаться пожадал. Зышоў з вышыня ў неба, жыццё за нас отдал, под видом вина и хлеба застаться пожадал. Сакрамент найсвятейший хочу заўжды хвалить, за дар той найвышэйшы, каб вечна ў небе жыць. Ён ласк струмень бясконцы і яснасць нашых воч. Для нас ён тое сонца, што свеціць дзень і ноч. Ён ласк струмень бясконцы і яснасць нашых воч. Для нас ён тое сонца, што свеціць дзень і ноч. Мяне, я знаю, чуеш, о Христе, моц моя, душу мою ратуеш, ты шлях мой до святла. О валадар сусвету, ты збаўца наш і пан, ты даў збаўленне свету цаной пакутных ран. О валадар сусвету, ты збаўца наш і пан, ты даў збаўленне свету цаной пакутных ран. Мой Боже, Тебе веру всім серцем і душой, мяне узлюбіў без меры, у добрыні сваёй. Сышоў з вышыня ў неба, жыццё за нас аддаў, под видом вина и хлеба застаться пожадал. Сышоў з вышыня ў неба, жыццё за нас аддаў, под видом вина и хлеба застаться пожадал. О Єзу, гостии, песню хвалы прими, и будь прославлены теперь и навеки. О Єзу, Пане мой, прагну я жить с Тобой. Єзу, я Твой завжди, теперь и навеки.
Кожны, каго дае мне Айцец, да мяне прыйдзе, і таго, хто прыходзіць да мяне, я не адкіну. Велічае душа моя Пана, і ўзрадваўся дух мой у Богу маім Збаўцу. Поглянуў Бог на покору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае учыніў мне всемагутны, а імя Яго святое. І міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам. Скінуў магутных з трону і узвысіў пакорных. Добром голодных насыціў, а багатых з нічым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць. Як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго потомству навекі. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Кожны, каго дае мне Айцец, да мяне прыйдзе, і таго, хто прыходзіць да мяне, я не адкіну. Молімся. Узмоцненыя збавенным дарам эўхарыстычным, просім Цябе, Пане, учыні, каб гэты сакрамент, якім Ты умацоўваеш нас у зямным жыцці, забяспечыў нам удзел у жыцці вечным праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Дзякуй вам за супольную малітву. Заўтра астатні дзень белага тыдня, і заўтра пра заступніцтва Маці Божай асаблівым чынам даверам кожнага з вас, дарагія дзеткі, і апранем вам вопратку самой Богородицы, каб ейная частачка ахоўвала вас ад усялякага зла. І памолімся за вас, каб былі добрымі дзеткамі Божымі і дзеткамі сваіх бацькоў. А цяпер маёвае набажэнства. О, найсвятейша гостыя, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы. Табе хвала ва ўсе вякі, калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Ойче з неба Божа, змилуйся над нами. Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, змилуйся над нами. Святая Троица, один Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, молися за нас. Святая Богородица, Святая Панна над паннами, Маті Христова, Маті Костьола, Маті милосердности,
Маті ласки Божої, Маті надії, Маті пречистая, Маті беззаганная, Маті непорушная, Маті невинная, Маті наимилейшая, Маті найцудовнейшая, Маті доброй ради, Маті Створителя, Маті Збавителя, Панна наймудрейшая, Панна хвалы годная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистичная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золотый доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, полегка мигрантов, сутешальница засмученных, успомога християнам, королева анёлов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева панов, королева всех святых, королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, королева ружанца святого, королева семья, королева с упокою, королева Беларуси, баранку Божий
які береш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, які береш на сябе грахі свету, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, які береш на сябе грахі свету, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Христовых. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво на святейшей заўсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленнем нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Таямницу сакрамента схваляйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе Богу вечнаму у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки, просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таемницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували ў сабе плён Твоего откупления, які живеш и валадарыш с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен.
Хвала і прославлення будь у кожному моменті Єсусу у найсвятейшим Божим сакраменті. Кольки хвилин в године и годину вечности, столько разов будь славен Иисус ор милости. Хвала и прославление будь у кожному моменте Иисусу у найсвятейшим Божим сакраменті. Кольки хвилин в године и годину вечности, столько разов будь славен Иисус ор милости. Хвала и прославление будь у кожному моменте Иисусу у найсвятейшим Божим сакраменті. Кольки хвилин в године и годину вечности, столько разов будь славен Иисус ор милости. Ангел панский звестовал Пане Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вось я слуга панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталось телом и поселилось меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вічне нехай їм світить. Вечний відпочинок дай їм, Пане, а світло вічне нехай їм світить. Вечний відпочинок дай їм, Пане, а світло вічне нехай їм світить. Нехай відпочивають у супокої. Амен. Добрий Єсу, а наш Пане, нехай відпочивають у супокою вічним. Амен.